Як скандал вакол зарплаты варшаўскага лекара можа патапіць партыю Дональда Туска? Баявыя атрады Гжэгажа Браўна ходзяць па варшаве і шукаюць мігрантаў. Што адбываецца? Прэзідэнт Польшчы Караль Наўроцкі пазбавіў прэзідэнта Украіны Уладзіміра Зяленскага ордэна Белага Арла. Што адбываецца і што гэта зменіць для адносінаў двух краін? Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промакод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промакод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Кірыл, літаральна нядаўна мы з табой абмяркоўвалі зарплаты польскіх лекараў, і тут выбух скандал. Якраз вакол зарплаты польскага лекара. Распавядзі кантэкст, што адбываецца і што абмяркоўвае ўся Польшча. Ну, насамрэч так, цягам апошняга тыдня, здаецца, гэта галоўная тэма ва ўсіх польскіх навінах, бо гаворка ідзе пра тое, што злыя языкі з журналісцкага асяроддзя, як заўсёды, раскапалі вельмі непрыемныя факты, непрыемныя для кіруючай кааліцыі ў Польшчы, пра насамрэч лакальнага, вельмі дробнага дзеяча партыі грамадзянская кааліцыя Дональда Туска, які з'яўляецца радным, то бок членам раённага савета аднаго з варшаўскіх раёнаў. Пра што гаворка? Гэты радны, якога завуць Давід Кацпшык, які з'яўляецца радным менавіта ад грамадзянскай кааліцыі, ён яшчэ і лекар. Яму няма нават 30 гадоў, калі я добра памятаю, 26 і 27 гадоў. Малады мужчына. Малады мужчына у расцвеце сіл, як кажуць. Толькі нядаўна скончыў медычны універсітэт, і, што важна, ён яшчэ нават не мае спецыялізацыі. То бок у яго яшчэ няма медычнай спецыяльнасці. Ён стаўся нейкі час таму кіраўніком СОРу, то бок гэта прыёмны пакой, так, у шпіталі паўднёвым, у паўднёвым шпіталі у Варшаве. І ўсё б нічога, але злыя законы, якія прынятыя ў Польшчы, яны прымушаюць усіх палітыкаў, у тым ліку лакальнага ўзроўню, то бок членаў раённых саветаў, публікаваць даведкі аб сваіх даходах, то бок дэкларацыі аб сваіх даходах. І недавно была хваля такіх публікацый, і розныя журналісты, актывісты, увогуле просто звычайныя людзі могуць у гэтых дэкларацыях пакапацца. І там часам можна знайсці вельмі цікавыя рэчы. І вось, журналісты знайшлі такую цікавостку ў дэкларацыі аб даходзе вось з гэтага гаспадара Давіда Кацпшыка. Высветлілася вельмі хутка, што ён у свае 26 гадоў у мінулым годзе зарабіў амаль што 1 600 000 злот. Нядрэнна, насамрэч можна толькі пазайздросціць, бо сума вельмі прыемная, скажем так, і я бачыў нават на тварах розных каментатараў, ці то журналістаў, ці то палітолагаў, такую, скажем так, зайздрасць, якую цяжка было нават прыхаваць, бо кожны хацеў бы так добра зарабляць. І вось гэтая сума, па-першае, сама велічыня гэтай сумы людзей крыху шакавала, але калі ўсе пачалі капацца яшчэ і ў падрабязнасцях, то спіс пытанняў гаспадара Давіда увесь час рос. І з гэтага пачалася, насамрэч, вялікая, велізарнейшая афера, якая можа пашкодзіць нават самому Дональду Туску. Перад тым, як да гэтага пяройдзем, слухай, гэта ж быццам бы не першая такая ўжо афера з зарплатамі лекараў. Мы нават з табой на выпуску, на сустрэчы з гледачамі і глядачкамі абмяркоўвалі гэта. Чаму менавіта вось гэта так выбухла?
Ну, тут усё выбухнула таму, што калі падлічыць колькасць гадзін, якую павінен быў бы працаваць спадар Давід, то высветлілася б, што ў мінулым годзе нават без выходных, без ніякіх водпускаў, усе 365 дзён ён павінен быў бы працаваць 11 гадзін штодзённа. Пры гэтым у яго былі яшчэ і падработкі, у іншых месцах. Акрамя таго, ён усё ж такі ўвесь час быў ратным. І што выклікала знакі запытання, вялікія пытанні проста. Што, напрыклад, ёсць рэчы, якія вельмі лёгка пацвердзіць і даказаць, што, напрыклад, у моманце, калі ён даваў інтэрв'ю ў канале ТФУП, ён, згодна з дакументамі, быў на дэжуры ў шпіталі. Ці быў яшчэ ў нейкім іншым месцы, але згодна з дакументамі ён быў на дэжуры ў шпіталі. То бок разумееце, ёсць вельмі вялікая праблема з тым, каб усё гэта неяк так спалучыць і каб яно выглядала праўдападобна. Я нават бачыў каментары розных медыкаў, якія працуюць у медычнай сістэме, якія казалі, што нават у іх адразу выклікала можа не абурэнне, але падазрэнне, бо графік вельмі нерэалістычны. Усё выглядае так, быццам бы гэта прыцягнутае за вушы і, скажам так, тут ёсць такі так званыя прыпіскі. Бо не можа чалавек, які жыве ў нармальным нашым сусвеце, дзе ёсць толькі 24 гадзіны у кожных сутках, выпрацаваць такую колькасць гадзін. Ну і яшчэ, канешне, гадзінная стаўка. Гадзінная стаўка, дзякуючы якой назбіралася ажно 1 600 000, у чалавека без спецыялізацыі, то гэта ўсё выклікае ўсё большае і большае пытанне. Окей. Выбухнула афера, скандал. Якая была рэакцыя самога лекара, палітыка, і што кажуць у кіруючай кааліцыі? Насамрэч, сам лекар, які яшчэ нядаўна быў дзеячам так званай моджі-жувкі, то бок маладзёжнай арганізацыі партыйнай, у яго ёсць вельмі шмат фатаграфій з рознымі палітыкамі высокага рангу, варшаўскімі перадусім, з тым жа Рафалам Часкоўскім і іншымі. Ён зрабіў найгоршую рэч, якая толькі была магчымая. Ён пачаў уцякаць. Амаль што першая рэч, якую ён зрабіў, ён скасаваў свой аккаунт у Твітары. Яго спрабавалі злавіць з камерамі, ён уцякаў ад камер. Ён не даваў ніякіх каментароў. І агулам такія паводзіны з маркетынгавага пункту гледжання гэта найгоршае, што можна зрабіць. Бо уцякаючы, ты толькі, па-першае, даліваеш алівы ў агонь, а па-другое, ты проста пацвярджаеш тыя абвінавачванні, якія ў твой бок высоўваюцца. Можа, не пацвярджаеш наўпрост, а кажаш, што табе ёсць што хаваць, быццам бы. Я проста працытую спадара Збігнева Зёбра, які сам хаваецца ад скажу, правасуддзя ў Злучаных Штатах Амерыкі. Некалі, калі пад ягоным адрасам былі абвінавачванні ў тым, што ён займаецца палітычным пераследам сваіх апанентаў, ён сказаў, што невінны нема ще чаго бачыць. То бок невіноўнаму няма чаго баяцца. Слухай, там высветлілася, што заробкі гэтага лекара гэта не адзіная праблема. Пра што гаворка? Бо там нешта ходзі пра партыю, пра партбілеты. Пра што размова? Агулам так, вельмі хутка высветлілася, што велічыня заробкаў, дарэчы, слухайце, велічыня заробкаў лекараў гэта сапраўды балючая тэма. Тут трэба такую рэмарку зрабіць. Мы краналіся гэтай тэмы на сустрэчы з гледачамі. Гэта тэма вельмі складаная, скажам так, бо у сістэме ёсць пэўныя перагібы. І тут вельмі цяжка знайсці нейкую мяжу, бо вядома, што лекар, кваліфікаваны спецыяліст павінен зарабляць адпаведна. Але колькі складае гэта адпаведна? Бо сістэма, якая існуе ў дадзены момант, яна, дарэчы, была створаная правам і справядлівасцю у пандэмічныя часы, і яна мела за мэту не дапусціць уцечкі медычных мазгоў, скажу так, у друкосе за мяжу. І даць гэтым людзям адпаведны заробак, каб яны нават не думалі пра тое, што трэба недзе там з'язджаць. Але, як высветлілася, сістэма дзіравая наскрозь. І гаворка не ідзе пра тое, што кожны ў Польшчы лекар
ён вось займаецца нейкімі такімі рэчамі і, скажем так, займаецца дрэнажом фінансавай сістэмы службы аховы здароўя. Не, гаворка пра гэта дакладна не ідзе. Вось, але так ці інакш ёсць пэўныя перагібы. Вось дам адзін прыклад. Ёсць адзін шпіталь у Польшчы, здаецца, знаходзіцца ў горадзе Каліш. Ён, як і шматлікія шпіталі ў Польшчы, ён у даўгах, як у шаўках. Вось. У іх дэфіцыт гадавы складае 40 мільёнаў злотых. Вось пры гэтым 10 мільёнаў з гэтых 40 мільёнаў гэта 4 лекара. Вось, то бок 4 лекара, якія разам зарабляюць цягам года 10 мільёнаў злотых. Вось 2,5 мільёна ў сярэднім на адну асобу. Вось, то бок, і тут паўстае пытанне, дзе ёсць вось той парог нейкай такой справедлівасці, так? Бо вядома, што ёсць рыначныя механізмы, якія павінны быць, вось, але ёсць яшчэ і нейкі вось некая столь таксама вось павінна быць, пасля якой ўжо пачынаецца проста нейкі перагіб. Пры гэтым тэма гэтая настолькі абурае грамадства, бо па той простой прычыне. Кожны з нас сутыкаецца з службай аховы здароўя. Мы ўвесь час, кожны з нас, кожны з падатнікаў, мы чуем ад палітыкаў, што трэба больш грошай. Вось, мы плацім усё большыя складкі, мы плацім усё большыя падаткі, мы ўсё так жа не можам патрапіць часта да лекара, часам трэба чакаць месяцамі, а часам нават год ці больш нават трэба чакаць на прыём спецыяліста. Вось, і пры гэтым мы бачым у нейкі момант, што нейкі адзін чалавек, напрыклад, некалькі мільёнаў злотых зарабляе цягам аднаго года. І тут узнікае паняцце вось той сацыяльнай нейкай несправедлівасці. Так? Ну, вось. Я таксама не ў стане сказаць, колькі дакладна павінен зарабляць той ці іншы лекар. Гэта не мая задача, і я таксама супраць таго, каб скажем так, уводзіць нейкія сацыялістычныя механізмы, так, вось, што там, скажем так, ураўнілаўка так званая, так, вось, што усе будуць беднымі, вось, бо гэта заўсёды так працуе, кожная ураўнілаўка працуе ўніз, але пры гэтым дыскусія на гэту тэму павінна быць, але мы пра гэта паразмаўляем яшчэ вось зараз. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Што там з партбілетамі? Коаліцыя работает. Вяртаемся да скандалу, так. Усё б нічога з гэтымі заробкамі гэтага няшчаснага гаспадара, ну, дарэчы, шчаслівым, будзем шчырымі, бо з такімі заробкамі будзеш шчаслівым. Шчаслівага гаспадара Давіда Кацапчука. Вось, тыя самыя злыя языкі. Дарэчы, гэта канал Зеро, вось, што цікава. Канал Зеро да ўсяго гэтага дакапаўся. Часам у іх здараюцца такія, скажем так, карысныя рэчы. Вось, яны вельмі хутка дакапаліся, што вось у гэтым шпіталі палуднёвым у Варшаве, на гэтым соры, то бок у прыёмным пакоі, быў створаны так званы салонік, то бок нейкі дадатковы кабінет, дзе праз тыльныя дзверы праходзілі палітыкі, якія маюць партбілеты грамадзянскай кааліцыі і атрымлівалі, па-першае, вельмі прыстойныя умовы прыёму, вось, у віп-салонік, так званы. Вось, гэта, калі нехта часта лятаюць, ведае, што ў аэрапортах вось, ёсць вось такі вось ангар для плебса, вось, дзе мы ўсе тусім, а ёсць таксама так званыя вось салонікі латнісковыя, так, то бок лаунж, вось, так званы, дзе за нейкую там суму грашэй можна атрымаць вось нейкія такія віп-умовы, дзе у цябе будзе там бакальчык шампанскага, выгодны фатэль, зручны фатэль і прыемная музычка на фоне. Вось, тут было створана прыкладна тое ж самае. Але акрамя таго, што палітыкі маглі, скажем так, у вельмі прыемных умовах пачакаць на прыём лекара, што выклікала найвялікшае абурэнне? Тое, што яны абслугоўваліся па-за чаргой. Вось, то бок у той момант, калі звычайныя людзі
Ось мы з вами, звычайны плебс, скажем так, вось у вачах палітыкаў, мусім сядзець і парой па шмат гадзін чакаць на прыём. У той жа час палітык прыходзіў і атрымліваў усё адразу. Вось, згодна з дакументамі, нават дзесяткі даследаванняў, на якія чалавек звычайны мусіць чакаць часам месяцамі, рабіліся цягам там гадзіны ці паўгадзіны. Вось, адным з я памятаю адзін з найбольш абураючых момантаў, гэта калі камусьці з палітыкаў, там, канешне, не называюцца персанальныя дадзеныя, і, дарэчы, слушна, бо ўсё ж такі медычная таямніца, гэта медычная таямніца. Я супраць таго, каб вось, скажем так, рабіць гэта, публікаваць такія рэчы. Вось. Але згодна з інфармацыяй, адзін з палітыкаў атрымаў нават коланаскапію, вось, проста вось так, прыйшоўшы. Вось, пры гэтым звычайны чалавек мусіць чакаць некалькі месяцаў. Вось, і уся гэтая афера, усе гэтыя складнікі, якія злажыліся адно на адно, прывялі да таго, што проста, можна сказаць, гэта выбух тактычнай атамнай бомбы. Вось, у палітычным сэнсе гэтага слова, канешне. Добра, а што кажуць палітыкі кааліцыі? Быццам бы вось асноўны рэфрэн, як я гэта чую, што тыпу усе так робяць. Што ты пра гэта думаеш? Дарэчы, так, ось, ты вельмі добра падкрэсліў, была прэс-канферэнцыя Дональда Туска, ось, дзе ён тлумачыў гэтую сітуацыю, што так, это ўсё дрэнна, канешне, так быць не павінна, але ўсе так робяць, і нашы папярэднікі так рабілі, вось, у вас б'юць неграў, вось, і ўвогуле, ён, звяртаючыся да палякаў, сказаў, а хто з вас не карыстаецца знаёмасцямі, калі іх мае, канешне, у службе аховы здароўя. І ў прынцыпе, у прынцыпе, ён мае рацыю, бо мець знаёмага лекара, вось, гэта проста манна нябесная. Вось, асабліва, калі гэты лекар, напрыклад, ардынатар нейкага шпіталя, ось, ці аддзела, ці яшчэ нешта такое. Бо гэта будзе азначаць, што ў цябе ёсць, скажем так, блат. Вось, старое савецкае слово блат. Ось, і ў гэтай сістэме, на жаль, гэта увесь час ёсць. Так, яно ўвесь час ёсць і ўвесь час трывае. Пазбавіцца гэтага не атрымліваецца. Але пры гэтым казаць пра тое, што вось яны там, вось, нашыя папярэднікі, таксама займаліся нейкім шахер-махерам у такой сістэме, ён дакладна быў, бо былі выпадкі, напрыклад, калі дырэктар шпіталя асабіста ўначы прывозіў Яраславу Качынскаму кастылі, бо Яраслав Качынскі меў аперацыю на калене, ось, ці нейкія іншыя прыклады. Але ўсё ж такі гэта не вытлумачэнне. Ось, і выглядала гэта, проста вельмі дрэнна. Слухай, на тым жа канале Zero, вось я літаральна учора глядзеў, кажуць, што Рафал Часкоўскі ведаў пра ўсю гэтую аферу і яшчэ год таму, падчас прэзідэнцкай кампаніі. Што ты пра гэта ведаеш і што ты пра гэта думаеш? Ведаю я пра гэта, вось, дакладна тое, што было апублікавана, то бок тут пакуль нельга сказаць, наколькі гэта праўда, але я дапускаю, што хутчэй за ўсё гэта праўда. Вось, гэта такое маё персанальнае пачуццё. Вось, гэта, канешне, вельмі моцна ўдарае у Рафала Часкоўскага. Увогуле, пра што гаворка з гэтым шпіталем? Гэта шпіталь, гэта дзіцё папярэдняй прэзідэнткі Варшавы Ганны Гранкевіч-Вальц. Вось, шпіталь быў дабудаваны ўжо падчас Рафала Часкоўскага, ягонай прэзідэнтуры ў Варшаве. Ён належыць варшаўскай ратушы. Мэрія Варшавы мае 100% удзелаў у гэтым шпіталі. І тое, што Рафал Часкоўскі пра гэтую праблему ведаў, неверагодна моцна б'е па яму самому. Канешне, у дадзены момант усе стараюцца рабіць выгляд, што ніякі Давід Каспчук увогуле ніколі не існаваў, ніхто яго асабіста не ведае, вось, нейкім дзіўным чынам ён патрапіў у выбарчыя спісы грамадзянскай кааліцыі, вось, а тыя там фотачкі, якія ён мае з усімі варшаўскімі палітыкамі, гэта так, вось, гэта не асабліва важна. Вось, але праўда такая, што служба аховы здароўя, вось, згодна з усімі пытаннямі, якія робяцца перад кожнымі выбарамі ў апошнія гады, яна на першым месцы. Вось, гэта тэма, якая найбольш балючая для ўсіх палякаў. Яна проста ўсё польскае грамадства аб'ядноўвае. Вось, так,
там, скажем так, шмат чаго робіцца ў добрых напрамках. Не ўсё настолькі катастрафічна і дрэнна, як можа здавацца на першы погляд, але ўсё ж таки гэта тэма неверагодна балючая. Вось і для Рафала Часкоўскага асабіста, ну і канечне гэта перакідваецца яшчэ і на ўсю грамадзянскую кааліцыю. Гэта неверагодна вялікая іміджавая праблема. Вось да наступных выбараў засталося крыху больш за год. Вось мы ўжо на такім, скажем, мы ўжо ў такім прэдстартавым стане, калі гаворка ідзе пра вось гэтую актыўную гарачую фазу прэзідэнцкай кампаніі, прэзідэнцкай, прабачце, парламенцкай кампаніі. Ось і такія праблемы будуць за грамадзянскай кааліцыяй дакладна цягнуцца. Мгм. Слухай, ну там, наколькі я разумею, гаворка пра тое, што хтосьці выслаў інфармацыю пра гэтыя праблемы Рафалу Часкоўскаму. Ён кажа, што гэта выслалі не праз адпаведныя каналы, і таму гэта адно з, не ведаю, тысячаў паведамленняў, яно магло зацірацца, загубіцца. Я пры гэтым чытаў ужо заклікі да рэферэндуму ў Варшаве і да адстаўкі Рафала Часкоўскага. Што ты пра гэта думаеш, як ацэньваеш шансы на гэта? Я ацэньваю шансы на тое, што гэта немагчыма амаль, што ўвогуле, на мой погляд, асабліва няма сэнсу праводзіць рэферэндум аб адстаўцы, вось такі лакальны рэферэндум аб адстаўцы мэра горада у выпадку, калі мэр горада, то бок прэзідэнт горада, перамог ужо ў першым туры. Ось, калі нават не было другого туру выбараў. Бо гэта азначае тое, што хутчэй за ўсё не будзе адпаведнага кворуму. Ось. І ўся гэтая зацея хутчэй за ўсё праваліцца. А Рафал Часкоўскі двойчы перамог на выбарах прэзідэнта Варшавы ўжо ў першым туры. Ось, то бок, хутчэй за ўсё, гэта ідэя проста праваліцца і не будзе адпаведнай яўкі. Вось, таму, скажу так, я не асабліва веру ў тое, што адстаўка Рафала Часкоўскага шляхам рэферэндуму ў Варшаве магчымая. То за осьмюрнічкі. Іх узгадваюць у кантэксце гэтага скандала. Так, нашы гледачы і глядачкі, чытаючы пра розныя меркаванні наконт вось усёй гэтай аферы, гэтага скандалу, часта могуць пачуць, вось, што гэта новыя осьмюрнічкі, то бок асьміножкі. Ось, трэба дадаць крыху кантэксту, пра што ўвогуле гаворка. Бо ў 2014 годзе гэта быў 7-й год кіравання Польшчы кааліцыяй грамадзянскай платформы і ПСЛ, выбухнула неверагодна вялікая афера. Ось, афера Подслухова. Ось, яна была звязаная з тым, што у варшаўскім рэстаране «Сова і прыяцеля», куды вельмі любілі хадзіць палітыкі, нехта ўстанавіў падслужку. Ось. І ўсё гэта было запісана і пачало публікавацца. Ось. Карацей, адкуль узяліся осьмюрнічкі? Бо палітыкі, якія там сустракаліся, нагаварылі вельмі шмат усяго не вельмі прыемнага, скажем так. Там было і крыху такіх каля карупцыйных справаў, і агулам проста ўсе пачулі, як гучаць палітыкі па-за камерамі, ось, і як яны выкарыстоўваюць лаянку, які яны маюць стасунак да польскіх грамадзян. Вось, ну так, ну, насамрэч усе мы людзі, вось, таму мяне лаянка, скажем так, не дзівіць, вось, я сам ёй карыстаюся даволі актыўна. Вось, але гаворка ішла пра Радаслава Сікорскага. Радаслав Сікорскі любіць у нас овоцы моря, морапрадукты. Ось. І асабліва ён любіць асьміножкаў. Вось. І ён любіў прыйсці туды і з'есці асьміножкаў, і за гэта ён плаціў сваёй працоўнай картай Міністэрства замежных спраў. Вось. І, скажем так, гэтыя асьміножкі, ось, нягледзячы на тое, што насамрэч сам там дэмідж, вось, для бюджэту быў сапраўды невялікі, ось, будзем шчырымі, ось, але яны сталіся сімвалам вось таго, што вось яны, вось там наверсе, так, як казаў Маяковскі, жруць ананасы там і рабчыкаў, так, вось, у гэтым выпадку асьміножкаў, вось, а мы тут апошнія сардэлькі без солі даядаем. Вось, прыкладна так яно прагучала, яно вельмі моцна прыклеілася, менавіта ў такім іміджавым сэнсе. Ось, сталася абсолютным мемам, які жыве дагэтуль. Ось. І ўвогуле той карупцыйны скандал,
ён прывёў да таго, што, па-першае, Дональд Туск сышоў у адстаўку і з'ехаў у Еўрасаюз, уцёк, можна так сказаць. Вось, а праз год пад кіраўніцтвам прэм'еркі Эвы Копач грамадзянская кааліцыя з трэскам прайграла выбары і надышла эпоха восьмігадовая права і справядлівасці. Вось таму параўнанне вось гэтай сітуацыі, якую мы маем у дадзены момант з тымі осьмірнічкамі, яно ў прынцыпе валіднае, вось, бо я перакананы, што гэтая афера можа пашкодзіць і пры гэта пашкодзіць даволі моцна грамадзянскай кааліцыі ў кантэксце наступных выбараў у польскі сейм. Вось гэта было маё пытанне. Ці можа здарыцца так, што сапраўды гэты скандал таксама вымусіць Дональда Туска з'ехаць, кааліцыю прайграць? Як ты думаеш? З'ехаць то не, куды з'язджаць? Вось Дональд Туск нікуды не з'едзе, вось, але я згодны з тым, што вось калі паглядзець на ўвесь гэты карупцыйны скандал, то прыходзіць у галаву адзін такі выраз, што так праігрываюцца выбары. Вось. Увогуле, уся гэтая сітуацыя, якая паказвае араганцыю і увогуле, вось, ведаеце, такі візантыйскі стыль ізноўку бачна. Так, вось, што вось мы, вось вы людзі, а вось мы тут. Вось у нас ёсць прывілегіі, у нас тут ёсць билеты. Вось наступным крокам павінна быць раздача сыравэнджанай каўбасы там праз нейкія, як казалі ў Савецкім Саюзе, распределителі партыйныя. Вось. Яно ўсё вельмі моцна б'е па іміджы партыі. Вось. І насамрэч гэта хутчэй за ўсё пашкодзіць, бо яны яшчэ зрабілі адну важную рэч. Бо ёсць такое паняцце, як damage control. Вось. Тут усё было зроблена найгоршым чынам. Усе гэтыя вельмі неўнятныя, вельмі дзіцячыя і інфантыльныя нават тлумачэнні розных палітыкаў грамадзянскай кааліцыі. То, як павёў сябе сам гаспадар Давід Кацпшык, дарэчы, яго выкінулі з грамадзянскай кааліцыі, ён падаў у адстаўку з пасады члена раённага савета ў Варшаве, і ён таксама нібыта вярнуў вось гэтаму шпіталю 500 000 злотых. То бок фактычна ён прызнаўся да ўсяго, што супраць яго проста да ўсіх абвінавачванняў, якія супраць яго высунутыя. У нармальнай сітуацыі у гэтай у нармальных умовах у гэтай сітуацыі у дадзеным выпадку павінна ўвайсці пракуратура, якая павінна заняцца расследаваннем гэтай усёй справы, і пасля павінен быць суд, які сцвердзіць, якія былі тут хібы, што было зроблена не так, ці фактычна дайшло да, скажем так, нейкага там фінансавага дрэнажу свайго працадаўцы, то бок шпіталя, так? Але, на жаль, на вялікі жаль, польская пракуратура, таксама як і судовая сістэма, палітыкамі, скажем так, даволі моцна разбураныя, таму я не асабліва веру ў тое, што ў выніку гэта скончыцца фактычна нейкім празрыстым справядлівым судовым працэсам, дзе суд вынесе нейкае справядлівае рашэнне. Слухай, ну пры гэтым гэты лекар быццам бы добра зрабіў, што падаў адстаўку і вярнуў частку грашэй. Так, але ўсё гэта было зроблена, скажем так, вельмі неправільна. Вось. Калі ты падаеш у адстаўку пасля таго, як ты цягам некалькіх дзён уцякаеш ад камер, уцякаеш ад журналістаў, не адказваеш на пытанні і гэтак далей, ну, прабач, гэта ўсё менавіта з іміджавага пункту гледжання выглядае вельмі дрэнна. Ну, так, але лепш зрабіць, чым не зрабіць. Як бы ён пасля 3 дзён мог не падаваць у адстаўку, не вяртаць грошы і сказаць, Вядома, фак. вядома, але ўсё ж такі ён, скажем так, тут ён проста прызнаў сваю віну, можна так гэта назваць. Але той дэмідж, які ўжо быў нанесены, урон іміджу грамадзянскай кааліцыі, ён ужо нанесены, ён з імі застанецца, і ён дакладна будзе выкарыстоўвацца падчас надыходзячай парламенцкай кампаніі. Слухай, апошняя па гэтай тэме і вяртаючыся да словаў Туска, а ці можна сапраўды выправіць, каб такога не было ў будучыні? Ці проста ўсе так робяць і будуць далей рабіць? Ну, насамрэч, калі гаворка пра, напрыклад, пра велічыню заробкаў медыкаў, то гэта тэма на вельмі
сур'ёзную дыскусію, скажем так, з удзелам вельмі добрых экспертаў, якія займаюцца гэтым пытаннем. Вось, бо тое, што сістэма дырявая, гэта праўда. Тое, што сістэма абсалютна нерацыянальна выдаткуе грошы, гэта таксама праўда. Вось, пры гэтым цяжка, вельмі важна вось, захаваць той баланс, так, вось, паміж нейкім барацьбой за сацыяльную справядлівасць у камуністычным стылі. Ось, дарэчы, Адріан Занберг і партія разам ось, заклікалі да таго, каб забараніць лекарам, якія, напрыклад, працуюць у публічных шпіталях, забараніць ім адначасова з гэтым займацца прыватнай практыкай лекарскай. Вось, да чаго гэта прывядзе? Прывядзе гэта толькі да таго, што ніхто не будзе працаваць у публічнай сістэме. Вось, усе будуць працаваць прыватна. Вось, і ты ніколі ў жыцці не патрапіш, напрыклад, да гастраэнтеролага ў шпіталі, а толькі будзеш вымушаны заплаціць 500 злотых за 10 хвілін візіту у лекара прыватна, так? Вось, дык вось, вельмі важна захаваць вось гэты нейкі баланс, што так, добры спецыяліст павінен зарабляць добра. Гэта, абсалютны факт. Пры гэтым вельмі важна захаваць вось нейкі здаровы сэнс, так, каб гэтыя заробкі былі проста адпаведнымі, вось, так, і не прыводзілі, па-першае, да дрэнажу сістэмы фінансавай, якая і так увесь час у глыбокім дэфіцыце, так. Вось, і адначасова з гэтым не дазвалялі прывесці да сітуацыі, вось, якая, дарэчы, у дадзены момант можа паўстаць, на жаль. Бо ўжо ёсць такія заклікі, вось, такі папулістычныя даволі, вось, да такой акцыі «Покаж лекажу, що ты маеш в гаражу». Вось, што, калі ласка, доктар, пакажы, што стаіць у цябе ў гаражы. Вось, бо людзей неверагодна моцна раздражняюць паркоўкі і можна пабачыць такія здымкі ў інтэрнэце, нейкі будынак шпіталю, дзе асыпаецца штукатурка, вось, а на паркоўцы стаяць новенькія Порше, вось, якімі да працы прыязджаюць лекары. Вось, і, карацей, гэта тэма на вельмі сур'ёзную дыскусію, і у гэтай сістэме павінна нарэшце назрэць, дарэчы, назрэла яна ўжо давно, але павінна быць праведзена некая комплексная рэформа агулам усёй сістэмы аховы здароўя, якая б дазволіла, па-першае, і кантраляваць выдаткі, адначасова з гэтым рацыянальна выдаткаваць усе гэтыя грошы, ось, і таксама не дапусціць да таго, каб лекары з'язджалі з краіны, бо лічаць, што не зарабляюць тут недастаткова, і каб адпаведная колькасць людзей, таксама маладых людзей, паступала ў медычныя універсітэты, каб была вось нейкая замена пакаленняў у лекарскім асяроддзі. А з абслугоўваннем па партбілетах што рабіць? А з абслугоўваннем па партбілетах гэта ўвогуле абсалютны крынж, вось, і з гэта такія рэчы павінны карацца, вось, бо сур'ёзна, калі вы хочаце, у сэнсе палітыкі, калі вы хочаце хутчэй там рабіць сабе нейкія даследаванні, калі ласка, вы купіце пакет. Ось, нейкі прыватны, так? Як робіць, дарэчы, вялікая маса людзей, звычайных палякаў, якія страцілі давер да вось гэтай дзяржаўнай сістэмы, то бок НФЗ-ту, так? І, напрыклад, ці то самі купляюць сабе дадатковую страхоўку, ось, ці, напрыклад, маюць такі бонус ад працадаўцы. Вось, я ўвогуле не разумею, якая праблема, напрыклад, ось, я думаю, што па шчырасці ніхто б не пакрыўдзіўся. Калі б, напрыклад, польскі Сейм, ось, ці міністэрствы, вось, давалі б сваім працаўнікам, то бок вось дэпутатам, ці міністрам, ці там усяму персаналу, вось, у якасці дадатковага сацпакету нейкі пакет прыватнай страхоўкі. Ось, ёсць розныя фірмы ў Польшчы, якія такія страхоўкі прадаюць, і шматлікія людзі, сярод нашых гледачоў, напэўна, дакладна таксама, якія гэтымі страхоўкамі прыватнымі карыстаюцца. Прошу bardzo. Добра, ідзем да наступнай тэмы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці ProCompany дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Нешта ў новасцях пішуць, што нейкія невядомыя людзі у ваеннай вайсковай форме ходзяць па вакзале ў Варшаве і спраўджаюць дакументы ў людзей, якія, на іх погляд, выглядаюць як мігранты. Іх, канешне, ўжо быццам бы пачала разбірацца паліцыя,
з тым, што гэта за людзі. Але давай пакрысе. Што адбываецца? Што гэта за людзі? Што гэта было такое? Фактычна, апошнім часам на цэнтральным вакзале ў Варшаве былі заўважаныя групы мужчын, якія былі апранутыя ў ваенную форму, вось, без розных апазнавальных знакаў. То есть такая польская версія зялёных чалавечкаў. Вось, і гэтыя зялёныя чалавечкі хадзілі па вакзале і легітымавалі, то бок правяралі дакументы ў людзей, якія знешне выглядаюць як быццам бы яны маглі бы быць мігрантамі. Ну вось, і, канешне ж, фатаграфіі гэтых людзей патрапілі у сеть, вось, дзе выклікалі, ну, ўжо вялікае абурэнне, бо, прабачце, 21 век, 26 год 21 века. Вось, а карцінкі быццам бы гэта год 26 мінулага стагоддзя, так, і гэта не Польшча, а нейкая там Германія. Вось. Бо фактычна гэта выглядае як нейкі баявы атрад, вось, самазванчы, што вельмі важна, які не мае ніякіх правоў дзеля гэтага, правярае дакументы ў рандомных людзей на вуліцах польскай сталіцы. Аналогія вельмі дрэнная, бо сапраўды вось 100 год таму мы бачылі прыкладна тое ж самае. Дастаткова пачытаць гісторыю, вось, і што рабілася ў Германіі, так, дзе розныя палітычныя сілы мелі вось такія свае баявыя арганізацыі, так, якія займаліся вось рознымі там такімі рэчамі, якія былі ўжо па-за межамі права. Вось. Тое самае мы ў дадзены момант бачым у Польшчы, і гэта выклікае вялікія пытанні, бо, па-першае, як да гэтага дайшло? Вось, гэта вельмі добрае пытанне, бо я рэгулярна бываю на цэнтральным вакзале ў Варшаве, асабліва ўначы, калі езджу ў аэрапорт, вось, і там увесь час даволі шмат паліцыя. Вось. Акрамя паліцыі ёсць яшчэ і жандармерыя, ёсць яшчэ і служба аховы чыгункі. Вось. І пры гэтым вось нейкія малодчыкі у зялёнай форме вось, і ў берцах лазяць па вакзале і нешта такое робяць. То бок так быць не павінна, і абурэнне агулам грамадскае тут вельмі слушнае. А хто гэта такія? Высветлілася даволі хутка, бо гэтых людзей вельмі хутка распазналі. Вось. Высветлілася, што гэта, ну, вось, і тут таксама павінна быць двукосце, вось, баявы атрад партыі Канфедэрацыя Короны Польскай спадара Гжэгажа Браўна, якія вось такім чынам вырашылі дапамагчы, вось, у іхнім разуменні, польскай дзяржаве змагацца з наездам мігрантаў у Польшчу. Чым яны займаліся дагэтуль? Яшчэ нядаўна яны лазілі па лясах на Падляшшы. Ось, іх там адтуль праганяла ўвесь час страж гранічна, ось, але яны, вось, як тыя партызаны, якія забыліся, што другая сусветная даўно скончылася, сядзелі ў гэтых лясах і скажем так, спрабавалі даказаць усяму свету, што яны патрэбныя, дапамагаючы польскай памежнай службе лавіць мігрантаў, якія спрабуюць патрапіць у Рэч Паспалітую. Вось. Але у выніку ім відавочна знудзілася, вось, і яны вырашылі пераехаць у Варшаву. Бо калі Марцін Кірвінскі і іншыя як бы міністры хваляцца тым, што мігранты больш не праходзяць праз мяжу Польшчы і Беларусі, гэта ўсё дзякуючы гэтым атрядам. Яны так думаюць, што гэта ўсё дзякуючы гэтым атрадам. Дарэчы, гэта паклося вось таго, што адбывалася год таму. Вось, я нагадаю нашым таксама гледачам, што год таму польскія правыя спрабавалі раздуць у чарговы раз з мухі слана, вось, і калі ты памятаеш, вось, рух абароны граніц. Вось, стаялі на мяжы з Германіяй, там, што нібыта вось сюды нам закідваюць мігрантаў. Вось, пасля, як толькі гэта перастала быць карысна медыйна і ў сэнсе палітычным, то яны адразу зніклі, а мігранты як не ехалі, так і не едуць. Вось. Пры гэтым, калі гаворка пра ўсходнюю мяжу, дзе сапраўды ўсё сур'ёзна, вось, то там ёсць адпаведныя службы. Там ёсць, па-першае, сцяна, ось, якая вельмі добра абараняецца. Ось, там ёсць усе магчымыя польскія службы, на якіх дзяржава не шкадуе, на якія дзяржава не шкадуе сродкаў. Слухай, я вось нешта ўзгадую, што былі нейкія яшчэ грамадзянскія патрулі ці нешта такое год таму.
Так, дакладна. Вось у кантэксце таго, што адбывалася год таму з гэтым рухам абароны межаў, так, рух абароны граніц, таксама пачаўся такі вось двіж, які нібыта быў такі спантанны нізавы двіж. Канешне, гэта ўсё не было ані не спантанна, ані нізавое, усё гэта было прыдумана ў партыйных кабінетах наверсе. Вось, былі ствараліся такія вось грамадзянскія патрулі. Вось, я памятаю, як нават сярод беларусаў, якія вось маюць такія значна больш правыя погляды, гэта падхоплівалася ў тым жа твітары і гэтак далей, з выразам падтрымкі, вось што вау, супер, файна, палякі бяруць справы ў свае рукі. Мінуў год, і дзе гэтыя грамадзянскія патрулі? Няма іх. Вось, няма. Ну вось перарадзіліся. Перарадзіліся, дарэчы, вось пра баявую арганізацыю Жэгэжа Браўна, ну гэта ўсё, канешне, у двукоссе. Вось гэта слова баявое, гэта так проста, скажем так, для краснага слаўца. Вось, гэтая арганізацыя існуе ўжо даволі даўно. Я памятаю, што я бачыў вось гэтых людзей у гэтай форме яшчэ год таму, калі трывала прэзідэнцкая кампанія. Вось, і Жэгэж Браўн з'яўляўся ў розных там месцах у кампаніі вось гэтых людзей. Вось, таму, скажем так, ні Хілнові, нічога новага я для сябе не пабачыў. Адзінае новае, што гэта тое, што яны, скажем так, берагі папуталі і пачалі ўжо ў адкрытую займацца сваёй дзейнасцю на вуліцах Варшавы. Вось, пры Яны гэтым парушаюць закон проста. Вось, пры гэтым гэта прамое парушэнне закону. Ніхто, акрамя адпаведных службаў, не мае права запытаць у мяне дакументы. Ось. Толькі калі я вырашу набыць сабе папіросы ў жабцы, а экспедыентка ў жабцы вырашыць, што я ўсё ж такі не выглядаю на свае 39, вось, і чамусьці вырашыць праверыць, ці фактычна мне ёсць 18. Ось, толькі ў такіх выпадках. Ось, калі кожны з нас, ось, пры гэтым гэта не толькі ў Польшчы, у кожнай краіне, нават тут, у Англіі. Я зараз вырашу, апрану, скажем так, нейкую уніформу, якая будзе нагадваць уніформу адной са службаў, якія працуюць у краіне, выйду на вуліцу і пачну чупа-чупсам затрымліваць машыны і праверяць дакументы у кіроўцаў. Праз хвілін 10 прыедзе паліцыя і забярэ мяне у камендатуру. Вось, гэта ўсё для мяне скончыцца. Таму у мяне ёсць проста сапраўды вялікія пытанні да польскай паліцыі, якая, канешне, пасля таго, як фатаграфіі патрапілі ў інтэрнэт і пайшла хваля абурэння, яны гэтай справай заняліся, але ўсё ж такі, дзе яны былі, калі вось гэтыя малодчыкі лазілі па цэнтральным вакзале ў Варшаве? Вось і маё пытанне, ці рэакцыя служб недастатковая і што яны могуць рабіць? Ну, гэтых людзей павінны затрымаць, ось, завесці у аддзяленне паліцыі, ось, і там ўжо далей згодна з тымі працэдурамі, якія ёсць. Гэта ўсё ў законе прапісана. Ось, тут нічога выдумляць не трэба. Не ведаю, дарэчы, я не правяраў, якое пакаранне за такія дзеянні, але яно дакладна ёсць, і яно павінна быць. Так З гэта павінна. цікавага, нейкі з афіцыйных акаунтаў, ці то Міністэрства ўнутраных спраў адміністрацыі, ці нейкі такі, яны якраз на днях пасля гэтага здарэння публікавалі пост пра тое, якая кара вось за тое, што ты выдаеш сябе за супрацоўніка служб. Я таксама не памятаю, якая канкрэтна, але яна 100% ёсць. Яна дакладна ёсць. Вось, і ўвогуле такія рэчы павінны быць, павінны душыцца ў зародку. Вось. Бо гэта гульня вельмі небяспечная. Вось і маё пытанне, тваё адчуванне, гэта таксама, ведаеш, як год таму умоўна пахайпіцца, прасці господі, і сціхне, ці гэта ўсё ж такі на агульным такім фоне на гонкі супраць мігрантаў можа прывесці да нечага горшага? Я думаю, што з майго ўласнага адчування хутчэй за ўсё фактычна, вось як ты сказаў, пахайпяцца і разыйдуцца па дамах. Вось. Таксама як было з рухам абароны межаў, якія патусілі на мяжы з Германіі, пасядзілі, піўка папілі, вось, там часцей за ўсё былі мужычкі пузаценькія, вось, за 50, і раз'ехаліся па дамах да сваіх жонак і дзяцей. Вось. Таксама і тут хутчэй за ўсё атрымаюць па шапцы ад паліцыі, звярнулі на сябе ўвагу, вось, атрымаюць нейкую кару, там хутчэй за ўсё будуць нейкія там штрафы, вось, і таксама разыдуцца па хатах. Ось. Прынамсі, я гэтага спадзяюся. Але ў чым гульня небяспечная? Гульня небяспечная ў тым, што
нельга дапускаць, і вось гэта пстрычак у нос міністэрства ўнутраных спраў і Марчыну дэпорту Кірвінскаму. Ось. Вы вельмі хутка шукаеце украінцаў, якія праехалі на чырвонае святло ў нейкім горадзе і адразу іх дэпартуеце, але пры гэтым вось у такіх справах, якія значна больш небяспечныя для дзяржавы, ось, чамусьці ўсё робіцца ці то са спазненнем, ці то ўвогуле не робіцца. Вось да такіх рэчаў проста дапускаць нельзя, бо абсалютна нельга, каб ствараліся нейкія паралельныя для дзяржавы сілавыя структуры. Вось. Банальны прыклад з 20-х і 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Бо розныя вельмі дрэнныя арганізацыі, якія ў кантэксце другой сусветнай вайны паказалі сваю абсалютнейшую пачварнасць, выраслі менавіта вось з такіх псеўдамілітарных арганізацый. Ось, нейкія штурмавікі і гэтак далей, бо гэта вось дакладна нагадвае такіх вось штурмавікоў. Пакуль што яны толькі правяралі дакументы. Ось. А што будзе, калі яны вырашаць, то можна ўзяць палкі ў рукі і пайсці калаціць людзей на вуліцы. Ось. І пры гэтым гэта могуць быць не толькі мігранты. Ось, гэта могуць быць проста, напрыклад, людзі, якія апранутыя не так, як ім падабаецца. Ось, ці, напрыклад, людзі, у якіх колер валасоў на галаве не такі, як ім падабаецца, так? Ці штаны занадта вузкія, ці занадта шырокія. Ось, то бок тут ужо сапраўды вельмі вялікая палітра розных рэчаў, да якіх гэта можа прывесці. Такія рэчы трэба душыць у карані. Слухай, пры гэтым гэта ўсё адбываецца на фоне таго, што Еўрапарламент, калі я не памыляюся, прыняў нейкі закон, які з таго, што я бачу ў соседках, называюць, вельмі моцна адсылаюцца да таго, што адбываецца ў Амерыцы з іх айсам, што быццам бы гэта супер антымігранцкі, самы жорсткі нейкі закон. Што там вельмі коротка? Так, фактычна, Еўрапарламент прыняў вось, заканадаўчы акт Еўрапейскага саюза, які называюць неверагодна жорсткім у сэнсе міграцыйным. Вось, гаворка ідзе тут вось адразу пазначу, што не, гэта не айс. Ось. Айс гэта хутчэй вось да Гжэгэжа Браўна. Вось, з прадпрыемстве з тым, што яны рабілі вось на пачатку гэтага года, калі вось была ўся гэта медыйная хваля вось, звязаная з імі. Але пра што гаворка вось у тым, што прыняў Еўрапейскі саюз. Еўрапейскі саюз будзе ствараць міграцыйныя цэнтры, які будуць знаходзіцца па-за межамі Еўрапейскага саюза. То бок гаворка ідзе пра тое, каб абмежаваць максімальна наплыў вось гэтых нелегальных мігрантаў на еўрапейскі кантынент. Так, пры гэтым абмежаваць яго яшчэ на подступах. То бок не рабіць па факце, калі вось яны сюды прыплылі, ці там прыехалі, і мы будзем ўжо тут разбірацца, вось, ху is who, і што з імі рабіць. Не, гаворка ідзе пра тое, каб максімальна знізіць колькасць людзей, якія такім чынам у Еўрапейскі саюз трапляюць. Ты ведаеш мой падыход да справы міграцыі. Ось, агулам людзі, якія там увесь час пад кожным нашым відэо пішуць, што я там камуніст, ці яшчэ там нешта такое, ось, перадаю ізноўку вітаначкі ўсім. Я абсалютна падтрымліваю тое, што вось зроблена. Бо калі не зрабіць парадку са справы нелегальнай міграцыі, то праз 5 ці 10 гадоў мы прачнемся на развалінах Еўрапейскага саюза, а ў шматлікіх краінах, былых членах гэтай арганізацыі, ёсць свае дыктатарскія ці аўтарытарныя правапапулістычныя рэжымы. Вось, бо тое, што, напрыклад, у Еўрасаюзе цягам апошніх 10-15 гадоў вельмі моцна вырас правы менавіта папулізм, з'яўляецца наступствам той палітыкі, якую праводзіў Еўрапейскі саюз на пачатку 2010-х гадоў. Вось, апагеем чаго стаўся міграцыйны крызіс 15-го года, калі мільёны бежанцаў з Паўночнай Афрыкі ці з Блізкага ўсходу прыехалі ў Еўрапейскі саюз. Так? Што выклікала праз некалькі гадоў вялікую хвалю незадавалення сярод еўрапейцаў і прывяло да росту менавіта правых папулістычных сіл. Слухай, ну з аднаго боку так, з іншага боку не трэба, напэўна, таксама забываць, што такімі жудаснымі словамі нелегальныя мігранты мы называем людзей, якія часцей за ўсё бягуць ці ад вайны, ці ад голада, ці ад нечага такога.
я просто пазначу вось, што ў нас з табой на гэты пункт погляды вельмі розныя. Я за тое, каб змагацца з некантраляванай нелегальнай міграцыяй. Добра, пераходзім да наступнай тэмы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Прэзідэнт Польшчы Караль Наўроцкі пазбавіў прэзідэнта Ўкраіны Уладзіміра Зеленскага ордэна Белага Арла, найвышшай нагроды польскай дзяржавы. Ну, сталася тое, пра што гаворка ішла ўжо апошнія пару тыдняў, вось таксама вельмі кароткі кантэкст, што гэта звязана вось з той гісторыяй, што Владзімір Зеленскі надаў імя герояў УПА, вось украінскай паўстанчай арміі, аднаму з батальёнаў, які ўваходзіць у склад ЗСУ. Так. Што выклікала ў сваю чаргу неверагодна моцную хвалю абурэння не толькі з боку польскіх палітыкаў, але агулам з боку польскага грамадства. Вось, і ў папярэднім нашым выпуску мы краналіся тэмы гэтага спору, і ў выпуску раней таксама мы ўжо гэта краналіся. Вось гэта, здаецца, на дадзены момант ужо такая вішенка на торце. Бо калі толькі сталася вядома абрашэнне Владзіміра Зеленскага, то гаспадар прэзідэнт Караль Наўроцкі таксама гэта было таксама зроблена, я разумею, на эмоцыях часта вось высунуў такую прапанову, што слухайся, давайце мы пазбавім гаспадара Зеленскага найвышэйшай узнагароды, якую яму надаў у 23-м годзе папярэдні прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда. Вось. І з таго моманту сітуацыя была у даволі, скажем так, можна сказаць, замарожаным стане. Вось усе намагаліся зразумець, якое будзе канчатковае рашэнне гаспадара прэзідэнта, ну і вось яно надышло. Вось рэакцыя на гэтае рашэнне вельмі розная. Вось што я магу сказаць? Ну, па-першае, першы мой каментарый, што я уболевам. Вось мне шкада, што так адбылося. Я скажем так, не буду ўваходзіць у кампетэнцыі прерагатывы прэзідэнта Польшчы, канешне ж, вось, але як грамадзянін гэтай краіны я магу гэтае рашэнне ацаніць. Мне шкада, што так здарылася, на маю думку, рашэнне вельмі шкадлівае, вось, шкадлівае для самой Польшчы, перадусім таксама. Вось, і лепш было б усё ж такі ісці іншым шляхам. Слухай, але таксама кантэксту, ці пазбаўлялі кагосьці дагэтуль вось гэтага ордэна? Ну, агулам ёсць адзін прэцэдэнт, вось, але ён быў шляхам суду, быў такі некалі процэс бжэскі ў Берасці, дарэчы, вось, калі пазбавілі аднаго з такіх аднаго з вялікіх людзей у гісторыі польскай палітыкі, Вінцэнтэго Вітоса, вось, які быў звязаны з застраніцтвам людовым яшчэ вось там 150 гадоў таму. Вось, але ніколі не было вось такога, каб прэзідэнт Польшчы пазбавіў ці жывучую асобу, ці кагосьці пасмертна вось з кавалераў гэтага ордэна. А нагадаю, што сярод кавалераў ордэна Белага Арла ёсць, напрыклад, Кацярына II, вось, Беніта Мусаліні, ну і шмат іншых розных людзей, вось, якія, скажем так, даволі супярэчлівыя з пункту гледжання нашых часоў. Ну, трэба пагадзіцца, так, Беніта Мусаліні. Вось, і тут рашэнне, скажем так, на мой погляд, не зусім яно прадуманае, канешне, у яго ёсць свая логіка, але насамрэч менавіта для Польшчы як дзяржавы яно даволі шкадлівае. Вось нават тут, у Англіі, учора у навінах пра гэта казалі. Слухай, а ці правільна я разумею механізм, што яшчэ павінен гэта падпісаць прэм'ер Польшчы Дональд Туск? І ці можа ён тэарэтычна адмовіцца гэта падпісваць? І што тады? Агулам гэта адзін з тых выпадкаў, вось, калі у розных вось справах у Польшчы, які, напрыклад, прымаецца урадам, ці, напрыклад, прымаецца ў сваю чаргу прэзідэнта, патрэбна так званая контрасігната, то бок подпіс. Вось. Гэта не тое, каб выражэнне згоды ці нешта такое. Звычайна у польскай канстытуцыі гэта хутчэй закладзена як такі тэхнічны подпіс, што вось павінен быць. Так, гэта як прысяга ад суддзяў канстытуцыйнага трыбуналу, якую, скажем так, па дэфолце
гаспадар прэзідэнт проста павінен прыняць і ўсё. Ну, вось. Але мы знаходзімся ў тыя часы, калі жывем у тым гістарычным моманце, калі тыя ці іншыя палажэнні з канстытуцыі, з польскіх законаў пачалі інтэрпрэтавацца па-рознаму. Ну, вось. І тут таксама ёсць такія галасы, што нібыта Дональд Туск мог бы проста ўзяць і не падпісаць. Ну і ў прынцыпе нішто яму не забараняе. Вось. Просто было заўсёды прынята, што такія рэчы падпісваюцца. Вось. Бо рашэнне прымае ўсё ж такі не прэм'ер, а рашэнне прыняў прэзідэнт. Прэм'ер проста павінен пагадзіцца з гэтым. Вось. Але тэарэтычна Дональд Туск, канешне, мог бы гэта не падпісаць і магчыма, вось, дарэчы, я дапускаю такую магчымасць, што гэта што Карл Наўроцкі прыняў такое рашэнне з улікам таго, што Дональд Туск гэтага не падпіша. Вось. І такім чынам проста гэта ўпісалася вельмі добра, насамрэч, на жаль, у тую палітычную гульню палярызацыйную, якая ўвесь час адбываецца паміж двумя галоўнымі партыямі. То бок умоўна разрахунак мог быць такі, што як бы ордэн у выніку не аднімуць, але пры гэтым Туск страціць балы праз тое, што вось падтрымлівае антыпольскія інтарэсы. Напрыклад, вось гэта можа быць вось такая падкладзеная свіння, скажам так, пад Дональда Туска, што фактычна, калі ён не падпіша, то ён страціць балы ў вачах вось такога больш правага электарату, ды не толькі правага электарату, бо вось гэты антыукраінскі настрой, ён праходзіць чырвонай ніткай вось праз розныя электараты. Ну, вось, ад права да лева, насамрэч. Вось. На жаль. Так, на жаль, і з аднаго і другога боку можна пабачыць шмат людзей, якія такія рэчы падтрымліваюць. Але гэта ў чарговы раз паказвае, што, на жаль, дзяржаўны інтарэс, нацыянальны інтарэс прыносіцца ў ахвяру вось нейкай палітычнай барацьбе менавіта на унутраным поле. Вось. І гэта вельмі дрэнна. Давай напрыканцы паговорым пра рэакцыі. Як на гэта адрэагавалі ў Кіеве і што кажуць у Польшчы? Ну, у Киеве реакции были, конечно ж, вядома, якія, бо офіс прэзідэнта Украіны адмовіўся ад каментавання і слушна, дарэчы, вось. Не трэба лезці тут вось таксама махаць шабляй, але шматлікія чыноўнікі украінскія высокага рангу, вось сярод іх, напрыклад, кіраўнік офісу прэзідэнта Кірыл Буданаў, так, вось міністр замежных спраў Андрэй Сыбіга, таксама амбасадар Украіны ў Польшчы Васіль Боднар. Вось яны ўсе адмовіліся ад іншых польскіх узнагарод вось у знак пратэсту. Вось, ну, гэта таксама іхняе права. Я магу разумець таксама і іхняе абурэнне. Вось, у сваю чаргу, напрыклад, унутры Польшчы меркаванні таксама падзяліліся, бо ёсць, канешне ж, вялікая маса і палітыкаў, і каментатараў, і людзей звычайных, якія вось прытрымліваюцца вось менавіта такога, што, ну, ведаеш, выцягнем шаблі і ідзем. Вось у нас тут просто такая святая вайна, скажем так. Вось, святое абурэнне. Пры гэтым я бачыў вельмі шмат каментароў, якія ацанілі гэта рашэнне негатыўна. Пры гэтым каментароў не толькі ад людзей, якія звязаныя, напрыклад, з ліберальным бокам. Вось, напрыклад, Агнешка Ромашэвская. Вось, гэта такая вядомая дзявачка, так, дзеячка, вось, якая звязаная менавіта з правам і справядлівасці перадусім. Вось, шматлікія іншыя каментатары, таксама, якія ніякім чынам не звязаныя з, напрыклад, грамадзянскай кааліцыі, таксама выказаліся у падтрымку таго, што так рабіць не трэба. Ось, што трэба у гэтым гістарычным канфлікце з украінскай дзяржавай вось ісці ўсё ж такі па шляху нейкага soft power, так, это вось тое, пра што мы казалі з табою ў нашым мінулым выпуску, так, што шукаць нейкіх інструментаў, якія б дазволілі канечне, дарэчы, вось у такіх інструментаў дзеянне вельмі доўгае, у тым сэнсе, што вынікаў трэба пачакаць. Вось, бо гэта не праз год, не праз 5, а ў нейкай перспектыве толькі дае нейкі плён. Вось, але такім чынам можна прыйсці да таго, што, магчыма, з часам разуменне менавіта польскай уражлівасці ў гэтым пытанні з украінскага боку таксама павысіцца. Вось, і можна будзе шукаць
нейкага паяднання. Вось. Але такія крокі, якія зрабіў гаспадар прэзідэнт Кароль Навроцкі, на жаль, перакрэсліваюць вось усе такія намаганні. Вось. Бо гэта, скажем так, крок, які дае вельмі мала намацальных карысцяў, ось, але вельмі шмат эмацыйнага шуму. Ось. Але дзяржаўная палітыка яна не павінна будавацца на эмацыйным шуме. Як гэта можа паўплываць на польска-украінскія адносіны? На польска-украінскія адносіны гэта, канечне, паўплывае негатыўна. Ось. Што варта разумець таймінг. Вось калі мы здымаем, то праз некалькі дзён у Гданьску павінна адбыцца вялікая канферэнцыя па адбудове пасляваеннай Украіны. То бок гэта ўжо вайна яшчэ не скончылася, але ўжо робяцца пэўныя захады ось, на будучыню. Так? У Гданьск павінен прыехаць Владзімир Зеленскі. Вось мы з табой здымаем у выходныя, таму яшчэ не зразумела, ці ён усё ж такі прыедзе пасля вось гэтага рашэння, ці не прыедзе. Што важна ў гэтым кантэксце? Калі скончыцца вайна і Украіна будзе адбудоўвацца, а знішчэнні вялікія, то ва ўкраіну паплывуць велізарнейшыя грошы. Вось. У адбудове краіны захочуць паўдзельнічаць усе абсалютна. Гэта будуць і Еўропа, і Злучаныя Штаты Амерыкі. І Польшча, як краіна, якая вельмі моцна дапамагла ўкраіне, вось, вельмі моцна заангажаваная ў дапамогу ваюючай краіне, проста мае абсалютнейшае маральнае права мець вельмі файны і вельмі смачны кусок гэтага торту. Ось. Якой велічыні і на якіх умовах будзе дзяліцца гэты торт, вельмі шмат у чым залежыць ад таго, якія адносіны паміж двумя дзяржавамі. Пры гэтым ордэн, які нададзены прэзідэнту Украіны, гэта не ордэн для яго асабіста. Вось. Усе дыпламаты кажуць, што такія ордэны гэта яны не даюцца з асабістай сімпатыі вось, паміж двумя асобамі галавы дзяржавы. Гэта куртуазійны абмен. Вось. Яно звычайна дзейнічае ў два бакі. Ось. Галава адной дзяржавы дае найвышэйшую адзнаку галаве іншай дзяржавы і атрымлівае тое ж самае у адказ. Так? Гэта робіцца дзеля падкрэслення найвышэйшага рангу і найвышэйшага прыярытэту у адносінах паміж гэтымі дзяржавамі. Ось. І гэтае рашэнне гаспадара Карля Навроцкага, на жаль, кладзе цень на адносіны паміж Польшчай і Украінай на найбліжэйшы час, і гэта дакладна не прынясе нічога карыснага для абедвух дзяржаў. Бо Польшча на гэтым таксама, на жаль, можа страціць ці то на адбудовы, на ўдзеле ў адбудове Украіны, ці, напрыклад, на нейкай супрацы ў ваеннай сферы. Напрыклад, тыя ж дроны. Ось. У чым супраца з Украінай для Польшчы вельмі важная. Будзем спадзявацца, што адносіны паміж Польшчай і Украінай будуць усё ж такі паляпшацца. Гэта быў падкаст «Зроблена ў Польшчы». Заставайцеся з намі і да сустрэчы ў наступным выпуску. Сябры, дзякуюць, што былі з намі, і, калі ласка, працягвайце падтрымліваць нас. Ваша падтрымка для нас неверагодна важная. Бо на тое, каб ствараць наш падкаст, таксама патрэбныя грошы. Таму, калі ласка, запрашаем вас на Buy Me Coffee ці Patreon. Можаце выкупіць таксама і пастаянную падпіску на Buy Me Coffee, дзякуючы чаму вы можаце патрапіць, напрыклад, у наш закрыты VIP-чацік, вось, як той VIP-салонік у шпіталі, вось, куды не кожны смяротны можа ўвайсці. Вось. І заставайцеся з намі.